Ну, вось пару словаў пра верш «Зайграй, зайграй, хлопча малы». Пакінем у баку пытанне аўтарства. Гэта нагода для асобнай такой гаворкі вялікай, даўгой. Пакуль што для нас не надта важна, хто гэта напісаў. Хаця, калі прачытаць гэты верш уважліва, калі паглядзець, што ў ім сканцэнтравана, што ў ім увогуле знаходзіцца па-за проста словамі з іх лексічным значэннем, то мы, магчыма, напрыканцы нейкія высновы там кожны з нас зможа зрабіць, хто мог бы напісаць гэты верш. Пачнем з таго, што гэта верш. Это не народная песня, але напісаная в такой стылістыцы народнай гаворкі, народнай песні. То бок, гэта стылізацыя. Стылізацыя пад народная, пад народную песню, пад нейкі народны такі от лад. Это адна з самых цяжкіх літаратурных задач. У беларускай літаратуры я магу назваць, пэўна, толькі аднаго паэта, які вельмі ўдала стылізаваўся пад народную стылістыку. Это Паўлюк Трус. І то не ў кожным сваім вершы. В розных літаратурах ёсць людзі, якія стылізуюць народныя, гэтае народнае вершаскладанне. Але заўсёды гэта вельмі такія штучныя творцы, таму што гэта складана, паспрабуйце проста самі взяць. І пры ўсёй простасці народнай песні напісаць песню пад народную, і мала ў каго гэта выйдзе. І нават такія знакамітыя ўзоры там кшталту «Пад ракой Алёна мыла ручнікі», эти такія стылізацыі, гэта відавочная літаратура, а не фальклор. І гэта, канешне, верш, а не там штосьці такое фальклорнае, аўтэнтычнае. Значыцца, па-першае, гэта стылізацыя пад народны верш. Такія штукі сталі папулярныя ў перыяд рамантызму, таму што рамантызм, як літаратурны кірунак, ён шукае ідэалу, ён шукае нейкіх ідэальных месцаў, каб збегчы ад жахлівай рэальнасці. І ў розных рамантыкаў розныя кірункі гэтых уцёкаў. Байран, там ранні Пушкін, Міцкевіч, гэта ўсё розныя спробы намацаць, адшукаць гэты нейкі вырай, нейкае такое ідэальнае месца. Для кагосьці гэта экзатычныя краіны, для кагосьці гэта такія першабытныя супольнасці людзей, якія яшчэ захоўваюць нейкія такія першасныя адносіны паміж сабой, прыкладам, там цыганскі табар, ці там востраў з нейкімі плямёнамі, якія яшчэ не далучыліся да цывілізацыі. Для кагосьці гэта сон, для кагосьці ўспамін, для кагосьці нацыянальная гісторыя. Адным словам, рамантыкі яны ўвесь час шукаюць, куды б ім збегчы, якім чынам гэта зрабіць. І вось нацыянальная гісторыя, нацыянальныя першакрыніцы, менавіта рамантызм правакуе ўвогуле цікавасць чалавецтва да ўласнай гісторыі. Мы ж не заўсёды ёй цікавіліся, і людзі не заўсёды ўвогуле там разумелі значэнне ведаў гістарычных і іх такую, скажем так, міфатворчую уласцівасць і іх прапагандысцкія таксама якасці. Адным словам, вось гісторыю карыстаць па-рознаму сталі менавіта рамантыкі.
І адзін з момантаў гэтага карыстання гісторыі гэта зварот да народа, да нацыянальнага, да аўтэнтычнага. Гэта ўсё, што тычыцца беларусаў, так от найбольш яскрава ўвасоблена ў дзейнасці Філамату і Філарэтаў. І гэта якраз прыблізна між тым тыя гады, калі нібыта пішацца верш «Заіграй, хлопча малы». У любым выпадку гэта цэлы такі кірунак. І стылізацыі гэта такая ўласцівасць рамантычнай паэзіі. Але пры тым, што гэта вельмі ўдалая стылізацыя пад такі просты лад, просты строй, простыя рыфмы, пры гэтым даволі такі літаратурны памер харэй чатырохстопны. Это такі вельмі распаўсюджаны памер паэтычны, якім карыстаюцца прафесійныя паэты, у тым ліку і тады, калі яны хочуць нейкую надаць свайму вершу нейкую такую спеўнасць. Дык вось, пры ўсім пры тым, што гэта стылізацыя, гэта проста абсалютна дакладнае увасабленне рамантычнага міраадчування. Не рэалістычнага, а менавіта рамантычнага. Што хоча зрабіць хлопчык малы, які разумее, што ў рэальнасці для яго жыццё немагчымае. Ён хоча сысці ў свет, у бездарожжа. Для рамантычнага героя прынцыпова бездарожжа. Калі вы ўзгадаеце такія яскравыя рамантычныя вобразы кшталту адзінокага самотнага ветразя, які там в бурным моры, ці там Чайльд Гарольда, які без відавочнай мэты плыве па самым, што ні на ёсць бездарожжы, то бок па мору. Любыя ўвогуле рамантычныя героі, яны гэта нават, ведаеце, што больш канцэнтравана, чым у самураяў, не маю мэты, маю шлях, а гэтыя і шляху не маюць. Таму што у разуменні рамантыкаў патрапіць в ідэальнае месца, патрапіць туды, дзе праклятая рэальнасць не будзе ўяўнай, немагчыма прямым шляхам. Гэта ніяк. Пайду ў свет, у бездарожжа. Далей у Багрыма, калі мы умоўна так называем аўтара, пачынаецца это скарыстанне народнай вобразнасці, але вельмі акуратнае такое скарыстанне, пайду ў свет, у бездарожжа, ваўкалака абярнуся, шчасцем на вас азірнуся, каб я каршуном радзіўся, я бы без паноў абыўся, у паншчыну б не пагналі, у рэкруты б не забралі. І самае прыгожае, што тут ёсць, ідэальны, канешне, фінал. Ой, кажане, кажане, чаму ж не сеў ты на мяне, каб я больше не падрос, ды ад бацькавых калёс. Уяўленне пра дзяцінства як пра такі адзін з магчымых варыянтаў уцёкаў, як адзін з магчымых варыянтаў пошуку месца, дзе было ідэальна, дзе было добра, гэта якраз такі дзяцінства, але у рамантыкаў дзяцінства яно фактычна заўсёды вельмі драматычнае, а тое і трагічнае, таму што менавіта тады вось гэты разлом паміж ідэалам, які хацелася б мець, і рэальнасцю, якую ты не абіраў, ён закладаецца. Гэта момант ягонага нараджэння. І ўсё гэта, канешне, у вершы «Заіграй, хлопча малы» ідэальна раскрываецца. Это вельмі прафесійна зроблены рамантычны верш, у якім аўтару ўдалося яшчэ і ідэальна ўспрызвесці вось гэты этнаграфічны народны лад. Далей глядзіце, якая тут музыка ў вершы. Якая музыка і якая чоткая пабудова мастацкіх сродкаў.
Заіграй, хлопча малы, і ў скрыпачку, і ў цымбалы. Паглядзіце на гукапіс. Заіграй, скрыпачка, цымбалы, ось гэтыя свісцячыя, ось гэты звон скрыпачак і цымбалы. А два другіх радкі, а я зайграю у дуду, бо ў крошыне жыць не буду. Змяняецца фанетыка і змяняецца настрой. Першыя два радкі гэта вот эта звычайная такая ныццё душой, да, такая скрыпачка, цымбалы, звон, свіст, вот это вот звычайная музыка беларускай скаргі, да, беларускай крыўды. І тут з'яўляецца дуда, гэта інструмент містычны, да, гэта інструмент чалавека, які ідзе наперадзе войска, гэта інструмент, які ўвасабляе сабой бунт, які ўвасабляе сабой змагання, і змяняецца гукапіс. А я зайграю у дуду, бо ў крошыне жыць не буду. Глядзіце, ўжо ніводнага звона і свіста, ніякай скрыпачкі і цымбалаў, ужо толькі дуда з яе вот этим да, вот гэтым гукам, які нараджаецца ў гэтых мяхах дуды. Бо ў крошыне пан сярдзіты, бацька кіямі забіты, маці тужыць, сястра плача, дзе ж ты пойдзеш, небарача. Глядзіце, як паступова з улікам усіх актараў гэтай драмы разгортваецца думка, што трэба сыходзіць, што з гэтай рэальнасці трэба бегчы. І глядзіце, як акуратна тут все памянёныя: пан, бацька, маці, сястра. Мы адразу атрымліваем усю карціну вось гэтых сацыяльных сувязяў таго лірычнага героя, гэтага хлопчыка, да? І адразу вся ягоная рэальнасць у 4 радках. Толькі пан сярдзіты, бацька кіямі забіты, маці тужыць, сястра плача. Максімальная канцэнтрацыя і максімальны вынік. Мы разумеем, дзе жыве хлопчык, і не трэба далей расцякацца думкаю, да, па дрэве. Будь здарова, маці міла, каб мяне ты не радзіла, каб мяне ты не карміла, шчасліўшая ты бы была. Такі, зноў жа, рамантычны адчай. Для рамантыка смерць альбо ненараджэнне – гэта шчасце. Сапраўды. Это вот насуперак нашым звычайным там чалавечым уяўленням, і гэта такі адчай анталагічны. Рамантык, ён у ім нарадзіўся, у ім жыве і ў ім памрэ. І прычым смерць для рамантыка это не трагедыя, это, ну, як бы, вот трагедыя это нараджэнне. Ну і, канешне, вось гэтым у фінале, да, зноў жа вяртанне да гэтых усіх ваўкалакаў і куршуноў, да гэтых народных вобразаў, але такі зварот актыўны, да? Ой, кажане, кажане, чаму ж не сеў ты на мяне? З прэтэнзіяй, з абвінавачваннем, з разуменнем, што ён камандуе гэтым светам. В прынцыпе, да, ён мог прад'явіць прэтэнзіі. Это рамантычны бунт, зноў жа, супраць нейкіх сілаў, якія вось маглі б дапамагчы. Але, канешне, не дапамагаюць. Чытаць гэты верш, калі вось чытаць яго ўслух, трэба, канешне, маючы на ўвазе, што стылізацыя, асабліва пад народны лад, яна дазваляе націскі пераносіць. Ось звычайна хочуць чытаць гэты верш са звычайнымі нашымі націскамі, і атрымліваецца тады так: заіграй, хлопча малы, і ў скрыпачку, і ў цымбалы, а я заграю ў дуду, бо ў крошыне жыць не буду. Што такое? Канешне, мы захоўваем музыку, бо ў крошыне жыць не буду. І, канешне, мы ў кажане таксама мяняем: ой, кажане, чаму ж не сеў ты на мяне? І сочым, канешне, за у, да?
Каб я каршуном радзіўся, я бы без паноў абыўся, у паншчыну б не пагналі, у рэкруты б не забралі. Дзеці ў школах чытаюць: у паншчыну б не пагналі, у рэкруты б не забралі, і ў іх псуецца вся музыка верша. То бок тут, канешне, стылізацыя мае на ўвазе, што вы таксама, як чытач, будзеце стылізаваць. І вось гэты абсалютна шыкоўны верш напісаны, канешне, чалавекам, які вельмі добра ведаў і фальклорную традыцыю, і сучасную, для яго літаратурную традыцыю, які меў смеласць, а это патрэбна смеласць, каб памяняць націск, каб падбудаваць нейкую не табой прыдуманую сістэму вобразаў з ваўкалакамі, з кажанамі, з каршунамі пад свае задачы. Чалавек, які вельмі добра разумеў тагачасную інтэлектуальную тэндэнцыю да пабудовы вось гэтых рамантычных канструктаў і да пераносу гэтых канструктаў у свае вершы. І, канешне, чалавекам, які ўнутры дзесьці сядзеў свой асабісты боль. Боль не за нейкага умоўнага хлопчыка, а свой боль асабісты. Сярод тых, каго называюць аўтарам, адна з версій, яна аспрэчваецца, Юльян Ляскоўскі. Юльян Ляскоўскі таксама шмат стылізаваў. Ён быў польскамоўным і беларускамоўным паэтам. У яго ёсць вершы па-польску, ёсць вершы па-беларуску. Вершы па-беларуску якраз стылізацыі паднародныя. Але не такія ўдалыя, канешне. І хто б гэта ні быў, хто б не пісаў гэты верш, у любым выпадку гэта вяршыня ягонай творчасці.